вже цяпер суб'ектыў. Сцяпан Святлоў, нехта ў студыі, вітаю. Прывітанне, шановныя гледачы, бо звычайна з відоўцам толькі вітаюся. Вітаемся з усімі і пачынаем суб'ектыў. Верталёт, родная мова, ЕС і НАТО. Распачнем з галоўных навінаў тыдня ад Юрася Высоцкага. Лукашенко набыў сабе верталёт, кошт якога не меншы за 12 мільёнаў долараў. Пра гэта сведчаць фотаздымкі, апублікаваныя на airplanepictures.net. Замест 23гадовага Ми-172 расійскай вытворчасці кіраўнік Беларусі цяпер будзе лятаць італьянскім верталётам Augusta Westland AW139. Вось так можа выглядаць салон новага верталёта ў VIP-камплектацыі. Тут усё, што трэба, каб ацаніць стан беларускіх палёў. Дарагая абшыўка, шматфункцыйныя дысплеі ды сучасная сістэма заглушэння шуму. Не знала о таких расходах нашего государства. Все должно быть для народа. Ну, а на что лепше было потратить какая-то? Бань побольше построить. Хороших. Лучше пенсию увеличил. Все самое лучшее должно быть у президента, а потом, чтобы от него переходило и к народу все. 12 мільёнаў баксаў ужо пратэставалі над Астрашыцкім гарадком, дзе месціцца рэзідэнцыя Лукашэнкі. Між іншага, AW139 – адзін з самых сучасных верталётаў, якія робіць кампанія «Леонардо». Ён можа летаць з хуткасцю больш за 300 км на гадзіну, а дальнасць палёту – 1000 кіламетраў. То бок можна даляцець у любы пункт Беларусі і вярнуцца без дазапраўкі. Альбо не вярнуцца, калі што якое. Мы ганаримся сваёй гісторыяй і зямлёй, радзімай славутых людзей, наших з вами суайчыннікаў. Ведаем свае карані, ушаноўваем традыцыі. Не, гэта не віншаванне беларусаў з днём роднай мовы, але ўсё роўна кадры ўнікальныя. Чаму? Ды таму, што здараецца такое ледзь не раз на 5 гадоў. Лукашенко вельмі рэдка размаўляе на роднай мове. Галоўная нагода сказаць колькі словаў па-беларуску – прысяга падчас інаўгурацыі. Чаму так? Адказ на гэтае пытанне прагучаў у 2017-м у інтэрв'ю «Расія-24». Тады кіраўнік Беларусі прызнаўся, што, аказваецца, ягоная душа у расейскай мове. Ну как бросить то, где твоя душа? Вот я об этом говорил. Там моя душа в русском языке. У далёкім 94-м годзе Лукашенко быў больш катэгарычны ў сваіх ацэнках. Люди, которые говорят на белорусском языке, не могут ничего делать, кроме как разговаривать на нем, потому что по-белорусски нельзя выразить ничего великого. Белорусский язык – бедный язык. В мире существует только два великих языка – русский и английский. Прынцыпова стаўленне Лукашэнкі да мовы з таго часу не змянілася. Вось вам пруф. Ні ў адным з абласных цэнтраў няма беларускамоўных школаў. На 118 раённых цэнтраў ёсць толькі адна беларускамоўная гімназія і адна сярэдняя школа. У 2-мільённым Менску працуе толькі 7 беларускамоўных гімназіяў. І хто вінаваты? Канешне, Лукашенко, але не толькі. Мы самыя таксама яму нармальна дапамагаем. Жадаеце размаўляць на беларускай мове, размаўляйце. Вам ніхто не перашкаджае. Яшчэ не паспелі абсохнуць лыжы ад супольнага з Владзімірам Пуціним катання ў Сочы, як кіраўнік Беларусі з мілым выразам твару пачаў заляцацца да еўразвязу. Паводле журналіста расійскага выдання «Камерсант» Андрэя Калеснікава, Лукашенко мог пасварыцца з Пуціним, бо пакінуў лыжную трасу, нават не развітаўшыся з расійскім лідарам. Паміж імі нічога няма, рэзюмаваў журналіст. Амаль адразу пасля вяртання на радзіму кіраўнік Беларусі сустрэўся з еўракамісарам Гюнтэрам Этынгерам. На сустрэчы прагучалі наступныя словы. Соседи от Господа, их не выбирают, поэтому с ними надо строить добрые отношения. Мы, исходя из этого, всегда будем надежным партнером Европейского Союза. Запахло смажаным спадарства. Александр Ігорович, відаць, задумаў згуляць з Расіяй ва-банк. І пра гэта сведчыць прапанова беларускага ўраду, як мага хутчэй падпісаць пагадненне з еўразвязам аб спрашчэнні візавага рэжыму, ды вось такая смелая заява кіраўніка Беларусі. Как суверенное государство, Беларусь готова к конструктивному диалогу, в том числе и с Североатлантическим блоком на принципах паритетности и прозрачности. Мы себя не отгораживаем забором ни от кого. Мы готовы вести этот диалог. Слушай, что-то мне не нравится здешний режим. Чует мое сердце, что мы накануне грандиозного шухера. А зараз да крыху менш важных, але не менш цікавых навінаў краіны для жыцця.
Нават Беларусь абышла Расею ў рэйтынгу якасці жыцця паводле прэстыжнага даследчага цэнтру Намбеяў. У лідарах рэйтынгу традыцыйна Данія, Швейцарыя ды Фінляндыя. А вось нашая краіна на 37-й пазіцыі. Паводле даследнікаў мы маем лепшае за Украіну, але горшае за Літву і Польшчу адукацыю, медычнае абслугоўванне, даступнасць жытла, бяспеку, сярэднія заробкі ды нават палітычныя свабоды. Одна из лучших стран для жизни. Экспорт каменнага вугалю ва ўкраіну расце анамальнымі тэмпамі. За год у 980 разоў. І гэта пры тым, што ў Беларусі няма радовішчаў ані каменнага вугалю, ані антрациту. Мы же люди. Мы этим и отличаемся от зверей, что мы умные и существа, и способные договариваться. Незалежныя медыі неаднаразова выказвалі здагадкі, што ў Беларусь вугаль трапляе ад сепаратыстаў Донбасу ў абыход Украіны. Улады гэта зняпраўджваюць, аднак адкуль вугаль не кажуць. Маўляў, не дзяржаўная гэта справа. У Віцебскім універсітэце зарганізавалі святкаванне Дня роднае мовы. І гэта была руская мова, бо арганізатары імпрэзы фонд «Рускі мір». Сярод пунктаў культурніцкай праграмы падвядзення вынікаў конкурсу «Мая родная мова расейская». Круглы стол аб праблемах выкладання расейскай мовы як роднай, няроднай і замежнай, а таксама чытанне замежнымі студэнтамі твораў расейскіх аўтараў. Цікава, што такія імпрэзы фонд ладзіў і ў гэтак званай Данецкай народнай рэспубліцы. Вставай! Бандера, выганяй! А вось студэнтаў Гарадзенскага універсітэту зганялі на малебен у Святапакроўскі сабор і кафедральны касцёл Францыска Ксаверыя. Пры гэтым спачатку куратары групаў запрашалі тых, хто жадае, аднак ахвотных не назбіралася. І яны прызналіся, зверху загадалі забяспечыць 5-7 асобаў з факультэту. Ці не паадпраўлялі выпадкова праваслаўных маліцца ў каталіцкі касцёл, а каталікоў да праваслаўных ва ўніверсітэце не ўдакладняюць. А вось у іншых навучальных установах па ўсёй краіне на ўсю моц рыхтуюцца адзначыць Дзень абаронцаў айчыны. Што праўда, усё часцей, у шэрагу выпадкаў пад айчынай разумеецца зусім не Беларусь. Аднак не толькі каледжы, школы і універсітэты казырыліся расейскім трыкалорам. Шмат якія падарункі ў крамах таксама аддавалі рускім духам. І да навінаў спорту, якога ўсё менш. У Воршы на трыбунах лядовага палацу пабіліся бацькі маленькіх хакеістаў Нёмну і Воршы. Аднак такія інцыдэнты для дзіцячага хакею не рэдкасць, заўважаюць дасведчаныя. Ну, застаецца нам час толькі выбраць загаловак тыдня. Я прапаную вось з чаго выбраць. Крыху дэмаграфіі, як паведамілі ў Белстаце, у 2018 годзе ў шлюб вступілі 60 700 мужчын. Што з жанчынамі не паведамляюць. Крыху эканомікі. Беларусь уступілі ў шлюб з гэтымі мужчынамі. Магчыма, Беларусь правядзе бізнес-форум у Зімбабве. Вось гэта з навінаў эканомікі. Цуды. І крыху радыкалізму намеснік кіраўніка Мінаблвыканкаму прыме барысаўчанаў на мясакамбінаце. І што там будуць даваць, выкідваць, цяжка уявіць, ці там будуць даваць, ці браць. Кожны атрымае нешта ў газеце. Што выбіраем? Выбіраем самае лепшае. Мне спадабалася пра гэтых мужчынаў і жанчынаў хіба таксама. Добра, 60 000 мужчынаў першае месца ў нас. Я так мяркую, калі я магу ўвогуле пачувацца ў якасці журы тут такога, як танцы з зоркамі, проста гэта так выглядае крышачку. Ну, вы з Валерам абяцалі патанчыць, я памятаю, ў студыі быў. З Валерам мы абяцалі патанчыць, абавязкова гэта зробім, і я думаю, што, ну, калі будзе конкурс сапраўды на дзяржканалах, куды нас дапусцяць, гэта самае галоўнае, пакуль тут гэта важнае пытанне. Хіба на сёння трэба ставіць кропку? На жаль, час мінае вельмі хутка. Нехта, Сцяпан Святлоў, Сергей Падсасонны ў студыі. Пачакай, слухай, Дзень роднай мовы было, мы гэта неяк прапусцілі. Я прапаную паслухаць жыхароў Магілёву, што яны ведаюць пра, ці ведаюць значэнне некаторых беларускіх словаў. Тады ужо пад заслону вось жыхары Магілёву, а мы развітваемся, бывайце і заставайцеся з Белсатам. Знакомый. Сведущий?
значимый, может. Дайте подумать. Свядомый. Известный, может быть. Ознакомленные. Как встреча или как это получается? Ну, как бы сведомые, как вместе, ну, как сказать. Известные. Подготовлено. Сучасный или как он? Знакомый, сведомый. Что-то знакомое, но не знаю, не пойму. Осведомленность, я так понимаю, да? Ой, а это я не знаю. Это уже что-то фольклорное какое-то, наверное. Не знаю. Как? А где вы такие слова слышали? Говорить обо что, наверное. Ну, это жаловаться, сплетничать. Кайданки? Это точно какой-то диалект. Луковица, что ли, или Кайданки тоже не могу сказать. Вот кайданки не знаю. А мыслить, что ли? Последовательно. Памятный, наверное. Человек, который не спешит, все делает размеренно. Ничего не скажу. Пронумерованный, может. Ну, одним словом, безразличие какое-то. Сложно. Плохое самочувствие. Это, в принципе, да, все надоело, да пошло, ну все. Другая радость к жизни. Слишком заумно. Всеобщая слабость и безразличность к жизни. Всеобщая какая-то там такая млявость, если можно так сказать. И обо что к жизни.